Я перакананы, што мы робім дастойны ўчынак тады, калі праяўляем салідарнасць з ахвярамі катаванняў. На жаль, у сённяшні час у Беларусі катаванні маюць масавы характар. На жаль, шмат хто з тут прысутных, таксама будучы ў Беларусі, сустрэўся з катаваннямі, якія былі учыненыя у дачыненні беспасрэдна да вас тут прысутных. Я таксама перажыў у нейкім родзе катавання. Да, безумоўна, я не магу параўноўвацца з тымі палітвязнямі, якія катаванні перажываюць з дня ў дзень, ужо з году ў год. Але разам з тым, некаторыя з нас нават і не усведамляюць сабе праз тое, што прайшлі ў нас катаванне. Бо што такое катаванне? Катаванне – гэта перадусім зневажэнне годнасці чалавека. Кожнае катаванне, яно абесчалавечвае і як ахвяру, у дачыненні да каго здзяйсняюцца катаванні, але таксама абесчалавечваюць і катам. Катаванне заўсёды несправядлівы. Катаванне ні пры якіх умовах нельга апраўдаць і нельга даць дазвол толькі калі мы, людзі, мы як грамадства, хочам пазастацца людзьмі і не згубіць сваю чалавечнасць. А калі дапускаем, дазваляем стасаваць катаванне на якім-кольвечы этапы пераследу дзяржавай грамадзяніна, то заўсёды гэта будзе кепска. Якія катаванні перажыў я? Ну, перадусім, гэта тое, што калі быў затрыманы і адпраўлены ў ічу, мая годнасць была зневажана праз тое, што я быў пастаўлены да сценкі. Звычайна, тых, хто па адміністратыўных справах трапляе ў ічу, да сценкі не ставяць. Я быў пастаўлены да сценкі. На мяне узвышалі голас, на мяне крычалі, патрабавалі, каб я таксама крычэў па-расейску «вопросов нет». Што гэта такое? Гэта катаванне расійскай мовай беларускамоўнага чалавека. У Беларусі становіцца практыка. За беларускую мову катуюць, за беларускую мову забіваюць. Мы ведаем прыклады Вітольда Шурак, альбо таксама і мастак Алесь Пушкін. Іх закатавалі толькі за тое, што яны гаварылі на сваёй матчынай мове. Гэта катаванне. Катаванне я перажыў таксама і тады, калі адпраўляючы мяне ў ічу, маю годнасць прынізілі праз тое, што мяне распранулі цалкам дагала, загадывалі хадзіць па іхных пакоях, карыдорах. Што гэта такое? Гэта катаванне. Нармальна, ніводзін з тых сукамернікаў, з кім я сядзеў, гэта былі аўтарытэтныя хлопцы, якія дзесяцігоддзямі сядзелі ў турмах. Некаторыя 25-27 гадоў адседзелі. Але калі іх у гэтую камеру возілі, іх не распраналі, іх да сценкі не ставілі, на іх сабак не травілі, на мяне травілі. Што гэта такое? Гэта катаванне. Катаванне таксама адбывалася і тады, калі умовы у камеры, яны мяняліся днём, ноччу толькі тым, што днём гарэла тусклая адна лампачка на столе, а ноччу гэта тусклая лампачка на столе выключалася і запальвалася зноў ж такі тусклая лямпачка на сцяне. Катаванне днём святла няма, катаванне ноччу святло ёсць. Гэта катаванне. Катаванне было таксама і тады, калі мой ціск падняўся да 180, і я ўжо ламаючы нормы прабывання у камеры як арыштаванага, я проста ўжо лёг на ложак і я ляжаў. А калі я прасіў дапамогу, мне яе не аказвалі, толькі потым ужо, калі я ўжо лёг, і калі ўжо сукамернікі пачалі барабаніць у сцяну і казалі: «Забірайце, нам тут не трэба гэты труп», толькі тады
адрэагавалі супрацоўнікі ІЧУ. Толькі тады. Гэта ўсё катаванне, конечно. Гэта ўсё, разумееце, я гэта ўсё згадваючы, я разумею, што гэта маленькае зерне ў параўнанні з тым, якія катаванні церпяць тыя палітвязні, якіх асудзілі на гады, на дзесяткі гадоў. Я не хачу нават з імі параўноўвацца, таму што мае катаванні, маё цярпенне, гэта проста дробязь. Але разам з тым, я толькі пра гэта прыгадваю, каб мы ўсведамлялі, якія шырокія маштабы мае катаванне у Беларусі. І мы не можам быць абыякавымі. Калі мы будзем абыякавымі да стасавання катаванняў, да ахвяраў катаванняў, то ў той час і мы самі, хто абыякавы, будзем губляць сваю чалавечнасць. А гэтага крайне не хацелася. Хочам пазастацца людзьмі, мы не можам быць абыякавымі. І мы павінны задаць пытанне, а што мы можам рабіць далей? Гэта важнае пытанне. Што мы можам рабіць? Як мы можам вызваліць тых людзей, несправядліва асуджаных, якія катаванні церпяць? Мы разумеем, што ў Беларусі ёсць палітвязні, і гэта так. Але мы таксама павінны зразумець, што нашы палітвязні гэта не проста палітвязні, гэта палонныя. Адбываецца вайна. Расія праводзіць агрэсіўную вайну. Не толькі з Украінай і з Беларусі. Таксама Беларусь акупаваная. Мы гэта павінны прызнаць. І вязні ў беларускіх турмах, палітвязні, яны палонныя. Беларусь акупаваная, а вязні з'яўляюцца палоннымі. Мы павінны задаваць гэта пытанне таксама і разумеючы, як мы можам вызваліць палітвязняў, разумеючы, што яны не з палоннымі, і патрабаваць, каб міжнародная супольнасць, каб кожны, хто ёсць, маюць уплывы, хто зацікаўлены ў вызваленні палітвязняў, каб агучваў гэтую тэму і казаў, што палітвязняў як палонных можна мяняць на палонных. Дзякуй Богу, ёсць беларусы, якія бароняць свабоду Украіны. Ёсць беларусы, якія бароняць вольную Беларусь, змагаючыся таксама на тэрыторыю Украіны. Чаму не задаць гэтае пытанне? Што каліноўцы, якія бяруць у палон агрэсараў расійскай арміі, маюць права памяняць вось гэтых палонных з расійскай арміі на беларускіх палітвязняў. Гэта палонныя. А прэцэдэнт ужо ёсць. Мы чуем аб тым, што ў апошнія не так даўно былі вызваленыя 5 палітвязняў грамадзянаў Украіны з беларускіх турмаў, былі вызваленыя, вывезеныя і памяняныя на палонных. Чаму гэтага не можа паўтарыцца? І гэта добры выклік для ўсіх дэмакратычных сілаў, для ўсіх тых, хто робіць і шмат добрага для вызвалення Беларусі, для падтрымкі мігрантаў з Беларусі ў заходніх краінах. Чаму не гучаць гэтыя пытанні? Калі ёсць прэцэдэнт, гэтыя пытанні павінны гучаць. Гэта выклік для міжнароднай супольнасці. Нам не трэба спачування беларусам ад міжнароднай супольнасці. Нам трэба канкрэтная дапамога. Гэта выклік таксама і для касцёла. Чаму, напрыклад? Калі Ватыкан мог паспрыяць у вызваленні 5 грамадзян Украіны у беларускіх турмах, чаму не можа касцёл паспрыяць у вызваленні палітычных вязняў? Можа, толькі трэба, каб праявілася палітычная воля з кожных з гэтых суб'ектаў. І яна праявіцца у той час, калі мы таксама будзем да гэтага дарастаць. Калі мы будзем не толькі спачуваць ахвярам катавання, але калі узгадаем свой досвед, узгадаем свой боль, сціснем зубы і без усялякай ненавісці, але з жаданнем асягнуць справядлівасць, пойдзем у гэтым кірунку. І тады не будуць патрэбныя мітынгі у падтрымку ахвяраў катавання. Як бы хацелася дажыць да гэтага моманту, і гэта будзе. Жыве Беларусь!